Навіны наша справа. Вітаю слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які можна глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. Учора, 14 мая, у Мінску быў прэзентаваны законапраект аб выкарыстанні і ахове бел-чырвона-белага сцяга. У нас сёння ў эфіры распрацоўшчык, ініцыятар гэтага законапраекта, дэпутат Палаты прадстаўнікоў, сябра палітсавета Аб'яднанай грамадзянскай партыі Ганна Канапацкая і грамадскі актывіст, кіраўнік крамы «Сымбаль Бай» Павел Белавус. Спадарыня Ганна, ну, па-першае, вітаю вас у нашай студыі. Павел, так, першы раз у гэтай нашай абноўленай студыі. У гэтай так, але агулам я у вас уже нібыта тут падпрацоўваю. Прыжыўся. Ганна Анатольевна, я тут уже чытаў у сацыяльных сетках меркаванні, паколькі інфармацыя пра гэты ваш законапраект пайшла ўжо фактычна паўсюль, не ведаю, БТ ўжо адрэагавала ці не, тым не менш, вось кажуць, ось добра ж Канапацкая хайпанула на тэме бел-чырвона-белага сцяга. Всё ж таки для вас, як для палітыка, гэта тэма хайповая ці сапраўды тут нешта большае? Ну, Зміцер, кому как не вам ведаць, што я адзіная і першы дэпутат Палаты прадстаўнікоў, які у першы дзень адкрыцця сесіі прыйшла з бела-красна-белым значком на лацкане. Ну да, потым вас попракалі, што прайшоў год і ўжо і знік сцяжок бел-чырвона-белы. Так вот, всем этим укорщикам я говорю о том, что главное не носить значок на лацкане, а носить его в сердце и делать все возможное для того, чтобы это действительно стало историко-культурной ценностью, для того, чтобы бело-красно-белый флаг занял свое достойное место в истории и в культуре Беларуси. Ну а вы зараз ввогуле там ободва значка не носите, ці вот только Нет, один? Вот как раз-таки красно-зеленый флаг я одела один раз для того, чтобы сделать фотографию, потому что мы же не знаем, что будет завтра, может быть, через 50 лет. Это будет раритет. Это будет раритет, и этим тоже можно будет хвастаться, что когда-то и такой значок был. Але зараз вы его так само не носите. Я вообще его не носила и не ношу. Ну правильно, а то блузки покупаете ж не на Ждановичах, дорогие, прокалывать постоянно их. И пиджаки так само. Тым не менш, Ганна Анатольевна, што стала штуршком? Чаму вырашылі вот менавіта зараз, у гэты гістарычны перыяд, узяцца за распрацоўку гэтага законапраекта? Зміцер, опять же таки, вы ведаеце, што я до вас звярнулася з тым, што я маю гэты законапраект яшчэ ў лютым, да? Што, Зміцер, калі ласка, я не валодаю дасканала беларускай мовай, перакладзіце мне яго. І ўсё, але ўсё ж таки, уся тая праца, якая была зроблена і Паўлам, і Зміцерам Дашкевічам, і ўсе тыя спробы унесці гэты сцяг у спіс гісторыка-культурных каштоўнасцей. І вельмі прыемны прыклад, як можна адсвяткаваць стагоддзя незалежнасці Беларускай Рэспублікі. Усё гэта вось спадвігла мяне на тое, каб ужо гэтаму законапраекту даць першы крок. Павел, а давайте пригадаем, все ж таки, что громадскость рабіла для того, каб все ж таки неяк, ну скажем так, может быть, не узаконить, у законную силу вернуть, и дать право людям карыстацца национальной символикой. Ну, апроч того, что они просто гордо насуперак усяму на розныя акции, мерапрыемствы ходили с бел-чырвона-белыми сцягамі. Я могу сказать, что, здаецца, уже 4 гады прайшло, як мы першую такую спрабавалі кампанію праводзіць. Мы тады даволі арыгінальна зрабілі. Мы раздрукавалі аркуш для збору подпісаў і выклалі яго ў інтэрнэт. Кожны жадаючы мог раздрукаваць, сабраць подпісы і даслаць нам. У выніку вось такім інтэрактыўным чынам мы за месяц сабралі больш за 1000 подпісаў. І тады накіравалі гэтыя подпісы ў Міністэрства культуры і іншыя установы з прапановай, што трэба надаць гісторыка-культурную каштоўнасць. У адказ атрымалі, што подпісаў
подпісы наогул непатрэбныя. Гэта любая ініцыятыўная група можа распрацаваць вось гэтае абгрунтаванне, прапанаваць абгрунтаванне на разгляд навуковай рады Міністэрства культуры, пасля яны прымаюць рашэнне і далей адбываецца працэдура зацвярджэння вось статусу гэтага сімвола. Мы прайшлі усе стадыі, рыхтавалі абгрунтаванне, падавалі, у выніку атрымалі шмат лістоў, што абгрунтаванне спачатку там Акадэмія навук разглядала, пасля рада, і ў выніку ўсё скончылася тым, што нам сказалі, што супярэчлівае пытанне, абгрунтаванне недасканала і, прабачце, нічога мы не можам зрабіць. Зноў жа, праз некалькі гадоў, в прынцыпе, амаль тую ж працэдуру прайшоў Зміцер Дашкевіч, у выніку мы маем амаль такі ж самы і нават за подпісам тых жа самых чыноўнікаў адказ, і пасля ў мяне яшчэ была сустрэча з самім міністрам культуры. На той час гэта быў Барыс Святлоў, які ўжо не міністр культуры. І ён сказаў, што вельмі добрая у вас ідэя, ўсё цудоўна, але ён так сказаў, што ён як бы усімі сваімі намёкамі казаў, што я маленькі чалавек і не ад мяне гэта ўсё залежыць. І ў выніку нічым не скончылася на сённяшні дзень. Атрымліваецца, што дэпутат Палаты прадстаўнікоў падхапіла эстафету. Учора падчас этой прэзентацыі, здаецца, Лявон Баршчэўскі, былы дэпутат Верховнага Савета 13-го склікання, расказваў нам не толькі гісторыю ўвогуле стварэння, як прыняцця новай нацыянальнай сімволікі, дзяржаўнай сімволікі пасля набыцця Беларусю незалежнасці, але і пра тое, што рэферэндум, які потым змяніў бел-чырвона-белы сцяг на чырвона-зялёны, які мы маем сёння, ён быў, скажем так, можа быць, незаконны, гэта гучна сказана, але не адпавядаў усім працэдурам. Пытанні там былі сфармуляваны неправільна і гэтак далей. У сувязі з гэтым я вам перадаю пытанне ад аднаго з нашых гледачоў, Дмітрыя Пятрова. Пытанне сапраўды мае месца быць. Чаму дэпутат Палаты прадстаўнікоў прапаноўвае надаць гістарычнай сімволіцы статус гісторыка-культурнай каштоўнасці замест накіраванай палітычнай барацьбы за вяртанне гістарычнай сімволікі на галоўны будынак краіны? Я спадзяюся на тое, што вось гэта першы крок да таго, каб гэты сцяг вярнуўся на афіцыйны будынак. Гэта першы крок да гэтага. Але той факт, што мы зараз намагаемся дамагчыся, каб яго прызналі нематэрыяльнай каштоўнасці, не нівелюе крыху яго значнасць? Нет, па-першае, мы робім тую працу, каб пашырыць сёння ужыванне гэтага сцяга на тэрыторыі Рэспублікі Беларусь. І каб усе тыя грамадзяне, для якіх гэта сапраўдная каштоўнасць, маглі выкарыстоўваць і карыстацца гэтым сцягам, не маючы за сваімі плечыма нейкага страха за тое, што яны будуць пакараныя, за тое, што яны будуць там аштрафаваныя. І наступствы яны тут, можа быць, гэты законапраект, ён у тым ліку і дапамагае Міністэрству ўнутраных спраў адказаць на пытанне, дык які статус мае, бо усе нашыя запыты і ўсе адказы гавораць пра тое, што гэта не зарэгістраваная сімволіка. І тут галоўная задача ўсё ж такі сфармаваць гэты статус менавіта зарэгістраванай сімволікай, каб дакладна мы маглі сказаць, што вось ёсць закон, ёсць дакумент, які гаворыць, што гэты сімвал так-то. Зразумела, што можна хадзіць там з законам 91-го года і казаць, вось гэта, глядзіце, аб'яўлены дзяржаўным сімвалам. Але для мяне гэта, можа быць, яшчэ паўтаруся, гэта цікавы прэцэдэнт яшчэ раз паказаць, наколькі нашая улада альбо абсурдная, альбо ўсё ж такі з нейкімі разумнымі з разуменнем сітуацыі. Бо відавочна і бачна, што гэтыя сімвалы бел-чырвона-белы сцяг колькі не замошвае, колькі не сажае людзей на суткі, яны жывеюць усіх жывых. І людзі не баяцца, што іх за гэты
гэты сімвал там атрымаюць яны нейкі штраф ці суткі, яны выходзілі і будуць выходзіць. Гэта сапраўдная каштоўнасць для шмат якой колькасці людзей. Для вельмі. І прыклад стагоддзя БНР паказвае, што з аднаго боку мы бачым тэрыторыю, на якой нават згодна з дазволам гэтая сімволіка выкарыстоўваецца, а толькі выходзіш за метр ад гэтай тэрыторыі ўжо нельга. І вось хочацца зрабіць так, каб вось гэтага нельга не было. І, мы придумали такую спробу, вось такі варыянт, такі алгарытм, як паспрабаваць зрабіць, каб такіх сітуацый не было. Да, я сёння прадстаўнік заканадаўчай улады, і мне народ плоціць заробак за тое, каб я распрацоўвала законапраекты. Вельмі прыгожы для мяне і важны, напрыклад, прыклад, які адбыўся ў гэтыя выходныя. Адкрыццё помніка Тадэвушу Касцюшку, дзе нармальна, прыгожа, побач былі і чырвона-белы сцяг, і чырвона-зялёны, і нічога страшнага не адбылося. Не зваліўся помнік, не адбылося боек, не ведаю там, не згарэла вось гэтая сядзіба Касцюшкі. Усё бы прайшло цудоўна. І вельмі нават прыгожа выглядалі відэа, дзе гучыць афіцыйны дзяржаўны гімн, а на фоне лунаюць чырвона-белыя сцягі. Вось прыгожы, цудоўны факт, а з іншага боку зноў негатыўны факт. Выходзіць рэпартаж ад Белты, дзе нібыта іх і не было. Там, не ведаю, ці так фотографы вельмі прыгожа папрацаваў, ці ўсё ж такі яны схавалі. І вось гэты факт паказвае, вось мы, дзякуй Богу, онлайнеры ўжо больш-менш адвучылі ад такой практыкі замазваць альбо хаваць сцягі. Вось у тым ліку мы будзем адвучваць. Зараз за Белту возьмемся за Белту. Дарэчы, я вот напярэдадні 25 сакавіка пажартаваў у Фейсбуку, што, маўляў, у кожнага сапраўднага беларуса дзесьці у шуфлядцы пад шкарпэткамі схаваны абавязкова чырвона-белы сцяг. І мне там пісалі таксама з усмешкай, што сапраўды менавіта там ён і захоўваецца. Тым не менш, Ганна Анатольевна, законапраект распрацаваны. Але это яшчэ, наколькі вот я ведаю сістэму, як працуе Палата прадстаўнікоў, далёка не азначае, што ён гарантавана хаця б да авальнай залы дойдзе. Вот вы нейкі пессімістычна настроены сёння. Давайте вот опишите, як будзе далей працэс. Да, я з вами і згодна, і не згодна. Безумоўна, існуе працэдура прыняцця законапраекту, якая складаецца з некалькіх крокаў. Першае, гэта я павінна вызначыць адносіны ўсіх дзяржаўных органаў да гэтага законапраекту. То есть, і для того, каб гэта рэалізаваць, ужо я спадзяюся, што ў пятніцу альбо ў наступны панядзелак гэты законапраект з абгрунтаваннем і з тым спісам дакументаў, які патрэбен, будзе накіраваны ў дзяржаўныя органы. Потым патрэбна згода Нацыянальнага цэнтра заканадаўства і прававых даследаванняў і крыміналагічная экспертыза. І толькі пасля атрымання станоўчых дакументаў ад всіх гэтых дзяржаўных органаў і установ я маю права пакласці законапраект на стол Палаты прадстаўнікоў. Але ж вы таксама ведаеце, што і ў Савеце Палаты ён можа быць скончыць свой шлях, а можа і ў профільнай камісіі. Таму тут вось будзе цікава назіраць на тыя рэакцыі, тыя вось лісты, якія будуць прысылаць у тым ліку вось дзяржаўныя установы, рэакцыі на вось на гэтую прапанову. І таму я учора казала і сёння кажу, што вось учора гэта быў першы крок, але мы не павінны на гэтым спыняцца. Пра далейшыя крокі мы працягнем у другой частцы нашай праграмы. Ганна Канапацкая, дэпутат Палаты прадстаўнікоў, Павел Белавус, Сым Бальбай, грамадскі актывіст. З вами Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце, вернемся праз 3 хвіліны.
Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы еўрарадыё.фм. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаем на хвалях Еўрарадыё. Пры мікрафоне Ліза Кучаравая. Запрашаю на кароткі інфармацыйны выпуск навінаў. У Беларусі зноў падаражэла паліва і аўтамабільны бензін на 1 капейку. Гэта 9-е падаражэнне бензіну за год. Папярэдняе падаражэнне адбылося 12 траўня і таксама склала 1 капейку. Такім чынам, старыя кошты пратрымаліся толькі 3 дні. Дарэчы, акурат напярэдадні кіраўнік канцэрна «Белнафтахім» Ігор Ляшенко заявіў, што кошты на паліва будуць расці. На межах сектара Газа і Ізраіля працягваюцца пратэсты. Десяткі тысяч палестынцаў пратэстуюць супраць пераносу амбасады ЗША з Тель-Авіва ў Иерусалим. У сутыкненнях загінулі 59 палестынцаў, у тым ліку і падлеткі. Ізраільскі бок называе дзеянне сваіх сілаў бяспекай ды самаабаронай. Увесь свет абышоў здымак рэйтара, на якім бачна, як палестынец адбівае гранату са слезатечным газам тэніснай ракеткай. Паглядзець гэты фотаздымак можете ўжо цяпер на еўрарадыё.фм. Дзярждума России прыняла законапраекты аб контрсанкцыях супраць ЗША. За гэты дакумент аднагалосна прагаласавалі ўсе 412 прысутных дэпутатаў. Таксама былі аднагалосна прынятыя папраўкі ў крымінальны кодэкс, які усталёўваюць адказнасць за выкананне санкцый замежных дзяржаў на расійскай тэрыторыі. Другое чытанне прызначанае на чацвер. Дакумент распрацавалі пасля таго, як ЗША пашырылі санкцыйны спіс, уключылі ў яго некалькі расійскіх чыноўнікаў ды алігархаў. Спачатку прапаноўваліся радыкальныя варыянты з забаронай на пастаўку амерыканскіх лекаў, але ў выніку ніякай канкрэтыкі ў законе не будзе. Урад сам вырашыць, якія абмежаванні ўводзіць, паведамляе BBC. А больш інфармацыі запрашаем чытаць на нашай старонцы ў інтэрнэце еўрарадыё.фм. Заставайцеся разам з намі. Рухайся с нами. Еўрарадыё. Смотрите, вот 91-й, 94-й, 5-й. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які можна глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. Працягваем размову пра законапраект, які скіраваны на тое, каб даць ўсё ж такі права людзям свабодна выкарыстоўваць нацыянальны бел-чырвона-белы сцяг. Распрацоўшчык законапраекта, дэпутат Ганна Канапацкая у нас у студыі і грамадскі дзеяч Павел Белавус. Спадарня Ганна, такім чынам атрымліваецца, вот зараз вы пачынаеце свой законапраект рассылаць па, як кажуць, профільным міністэрствам, якія павінны даць свой адказ, што яны там вот падтрымліваюць ці не бачаць ніякіх супярэчлівасцяў і так далей. І от, да прыкладу, адразу, вот як Павел расказваў, з Міністэрства культуры прыходзіць вам адказ у тым жа стылі, як прыходзіў адказ і раней. И что, на гэтым шлях заканчивается законопроект? А вось так, как я не только громадский активист, але и депутат Палаты представников, то сегодня у нас есть магчымасць карыстацца правам законодаўчай инициативы. И нават калі ни одно из министерств, альбо профильных, альбо не профильных, не падтрымае гэты законопроект, ён усё ж таки мае быць пакладзеным на стол Палаты представников. Потому что ну, на стол Палаты прадстаўнікоў, гэта значыцца, ён трапляе на разгляд і абмеркаванне ў профільную зноў жа камісію. Да. І камісія большасцю галасоў, дзе няма прыхільнікаў нацыянальнай сімволікі і беларускасці. Тут мне патрэбна падтрымка грамадства. Таму і мы сёння зноў кажам пра тое, каб грамадзяне далучаліся, каб яны так ставілі подпісы для таго, каб яны працягвалі грамадскую кампанію па падтрымцы гэтага
сцяга гэтага сімвала. Павел, да, вот якім вы бачыце шлях, скажем, грамадскасці да прасоўвання гэтага законопроекта? Ну, па-першае, адразу Ганна ў сваім фейсбуку ці дзе выкладзе спіс сябраў гэтай профільнай камісіі. І паімённа з прозвішчам і дзе жывуць. І калі прыемны гадзіны. І калі прыёмны час. І мы будзем звяртацца, зразумела, што і да актывістаў, і да журналістаў, каб яны з імі звязваліся і дакладна пачулі ад іх сваё асабістае меркаванне. Не тое, што ім сказаў там вышэйшыя ці нейкія службы органы, а канкрэтна пазіцыю кожнага. А пазіцыя, а нам патрэбная канкрэтная. Вось глядзіце, ёсць сцяг, што б не змянялася, якія далей не будуць прэзідэнты, дэпутаты, чыноўнікі, у гісторыі гэты сімвал застанецца, гэты сцяг першы дзяржаўны. І спытаць, а як вы ставіцеся да першага дзяржаўнага сімвала? І калі чалавек кажа, дык і як вось можна чыноўніку ставіцца негатыўна да сімвала дэпутата, пры якім краіна атрымала незалежнасць. Калі ты ставішся да гэтага сімвала негатыўна, значыцца ты негатыўна ставішся і нестаноўча да таго, што наогул такая краіна Беларусь як з'явілася, бо факт ёсць факт. І вось гэта будзе цікава паглядзець на адказы гэтых якраз такі сябраў профільных ведомстваў, прадстаўнікоў розных дзяржаўных устаноў. Вось мне падаецца, гэта будзе вельмі важная якраз таки іх рэакцыю і іх адказ. Не там, дзе яны паставілі подпіс, а каб абгрунтавалі свой подпіс, там, калі ён будзе, напрыклад, супраць. Ганна, ўсё ж такі ёсць такая практыка ў дэпутатаў, нейкія там гульні свае ўнутраныя шукаць, там дамаўляцца паплечнікаў, там нават сярод ворагаў падгаворваць, а вот за гэты законапраект ты прагаласуе, я твой падтрымаю. Ну, нармальныя такія кулуарныя гульні. А вы гуляеце ў такія гульні? Можа хаця б, добра, не гуляеце, але хаця б дзеля гэтага законапраекта згуляеце хоць раз партію? А навошта? Калі ў мяне ёсць падтрымка грамадства, і грамадства найбольш актыўная частка. Вы думаеце, што ў нас дэпутаты такія ўжо сапраўды народныя абраннікі, што яны будуць прыслухоўвацца да меркавання народа? Я думаю, што калі мы атрымаем вялікую грамадскую падтрымку, то на прыкладзе весновых прашлагодніх пратэстаў веснавых, да. Тут нават калі, напрыклад, нейкі дэпутат мае адваротную ад вялікай большасці грамады пазіцыю, то возьмем на прыкладзе апошняй гісторыі з Еўраоптам, калі чалавек рэальна абразіў супрацоўніка крамы, які, яго задача такая, адказваць па-беларуску ў гэтай касе. Вось, калі ласка, не хочаш па-беларуску, ёсць англамоўная, рускамоўная побач. І такія прэцэдэнты, яны якраз такі і яскравыя інфанагоды, яны паказваюць, наколькі часам гэтыя прадстаўнікі дзяржаўных структур, чыноўнікі далёкія ад людзей. І наша задача у тым ліку паказаць сапраўды, што тут ёсць і грамадская падтрымка, ёсць патрэба і ёсць, як кажуць, запатрабаванасць у людзей. І прыклад нават той же нашай крамы Сімбальбай створанай, яна ўзнікла менавіта таму, што быў, як кажуць, попыт, не было прапановы. Дзе і мы сказалі, так, мы, напрыклад, прадаем бел-чырвона-белыя сцягі. І мы гэта адкрыта кажам, што мы папулярызуем і прапановваем людзі першыя дзяржаўныя сімвалы Рэспублікі Беларусь. Акрамя нас ніхто іх не прапануе. І сёння самы цікавы факт, што напрыклад, прадукцыю, якая ў нас у краме ёсць, яе вырабляюць тыя ж прадпрыемствы, якія і вырабляюць чырвона-зялёную сімволіку. У нас вырабляе, там, напрыклад, тыя ж бел-чырвона-белыя сцягі, тая ж фірма, якая вырабляе чырвона-зялёныя, якія прадаюцца у кожнай кнігарні. То есть, ведаеце, глядзіце, мы яшчэ і можам вырашыць пытанне занятасці, калі гэты сімвал можна будзе свабодна ўжываць, то
у Павла будзе І- больш продаж Я не і толькі больш про сябе, падатку ён взяць- заплаціць у взяць бюджэт. прыклад з пагоні. Калі мы пачалі гаварыць пра тое, што гэты сімвал, у яго ёсць статус. Калі ласка, адчыніце вось такая тоўстая кніга гісторыка-культурнай каштоўнасці, на першым месцы ў нематэрыяльных пагоне, пра гэта пачалі мы гаварыць, медыа, і сёння нават калі зайсці там у дзяржаўныя крамы ці у сувенірныя лаўкі, там, скажам, на плошчы Свабоды, там спакойна прадаюцца вырабы з пагонямі, это з пагоняй узору 91-го году, з тым вось гербам, які таксама з'яўляецца першым дзяржаўным гербам рэспублікі. Чаму побач з гэтым гербам не можа быць бел-чырвоны белы сцяг? Чаму? Ну, як бы... Я вам зараз скажу адзін з довадаў чаму. Дарэчы, вот спадарня Ганна, адзін з вашых калег-дэпутатаў па пытанні, праўда, іншым смяротнага пакарання, ён мне сказаў так: неважна, як я стаўлюся да гэтага пытання, можа быць, я і за адмену смяротнага пакарання, але я ж народны абраннік, а мае выбаршчыкі, яны мяне не зразумеюць, калі я прагаласую за ўвядзенне мараторыя. Да прыкладу, вот я арыентуюся на сваіх выбаршчыкаў, таму я за гэта не прагаласую. Вяртаюся да нацыянальнай сімволікі. Шмат гадоў людзям прапаганда наша беларуская уводзіла, што это сцяг, пад якім хадзілі паліцаі. Што гэта вот сцяг, побач з якім быў там партрэт Гітлера ў часы вайны. І, адпаведна, той же самы дэпутат які-небудзь, ну, умоўны, з камісіі, скажа, а мае выбаршчыкі лічаць, што гэта сцяг паліцаяў. І вот я, можа, яго і падтрымліваю, але я за ваш законапраект не прагаласую. А у нас адказ будзе вось 1000 подпісаў яго выбаршчыкаў, якія кажуць: нет, гэты сцяг павінен быць. Вось наш табе наказ. Вы зараз не кажыце мне пра подпісы, якія збіралі па ўсім Мінску, да прыкладу, вот Павел, Зміцер Дашкевіч і ўсе астатнія. Вот ваши асабістыя выбаршчыкі, якія за вас галасавалі, вот якая іх пазіцыя? Вы вывучалі па гэтым пытанні? Я яшчэ у перыяд, калі праводзіла выбарчую кампанію, да, я яе праводзіла пад бела-чырвона-белым сцягам. І вось я таксама сабрала больш за 1000 подпісаў і не атрымала ніводнага адказу на тое, што не патрэбен гэты сцяг. Усе мои выбаршчыкі, якія ставілі подпіс за мяне, яны ставілі подпіс і за бела-чырвона-белы сцяг. У гэтым законапраекце ёсць такі вельмі цікавы, на мой погляд, пункт, які кажа, што кіраўнікі адміністрацыі, мясцовых органаў улады маюць права падчас святаў побач з дзяржаўным сцягам вывешваць бел-чырвона-белы сцяг. Ну, у выпадку, калі законапраект будзе прыняты. Вам не падаецца, што вот адно гэта можа улады стрымаць ад таго, каб даць зялёнае святло гэтаму законапраекту? Право такая вещь, можно реализовывать, а можно не реализовывать? Нет? З іншого боку, будуть же калі чытанне закона, то кожны дэпутат, я так разумею, зможа прапанаваць свае праўкі і прапановы па удасканальванню гэтага закона. І калі, напрыклад, будзе вырашана, што гэты пункт не прысутнічае, то... У нас есть очень большой плюс в этом законопроекте, который будет поддержан всеми государственными органами. Он не несет дополнительной нагрузки на бюджет. Ну, это, конечно, значный аргумент для нашей державы. Да, это действительно огромный плюс. Павел, яшчэ я вярнуся, ўсё ж таки, вот вы сказали про тое, што варта журналістам рабіць там сваю справу па, можа быць, не ведаю, там, па прапагандзе ці не, там, па асвятленні, вот, і як рухаецца прасоўванне гэтага законапраекта і гэтак далей. Як вы лічыце, ці варта грамадскасці ладзіць нейкія мерапрыемствы адначасова? Можа быць, там, вот як вы збіралі подпісы, акцыя праходзіла, наш сцяг, можа працягнуць яе, там, ці нейкія іншыя формы распрацаваць? У першую чаргу варта рабіць так, каб на вялікай колькасці мерапрыемстваў, фестывалі, канцэрты, святочныя мерапрыемствы 3 ліпеня, каб гэты сцяг прысутнічаў
таксама 3 ліпеня это вы, конечно, уже замахнулись. Это дзень незалежнасці і дзяржаўны. Чаму там не можа прысутнічаць побач бел-чырвона-белы сцяг? Ствараць вось такія прэцэдэнты і паказваць... І хто з ім выйдзе на гэта свята? Таких людей, ну, не трэба нам Шуневічу, трэба, каб звычайныя людзі паказвалі прыклад, бо і прыклад мерапрыемства вось па адкрыццю помніка Касцю, таксама мерапрыемства на дзяржаўным узроўні, якое, зразумела, рабілі, арганізоўвалі актывісты, але пасля ініцыятыву у тым ліку на сябе ўзяў райвыканкам Івацевіцкага раёна, прамову сваю кіраўнік райвыканкама рабіў, у тым ліку пад дзесяткам бел-чырвона-белых сцягоў. І трэба вось такія прэцэдэнтаў, каб станавілася больш і больш, каб гэты сцяг нармальна, візуальна прысутнічаў на мерапрыемствах. І ў палаце працаўнікоў сёння ёсць бела-чырвона-белы сцяг. Дзе? У маём кабінеце. Ну, ён ёсць і ў кабінеце Алены Анісімка. Так, не, нават не я яго прынёс, яна прынесла сама. Мы, як Еўрапейская рада, еўрапейскі сцяжок ей падарылі. А мне нет. І таму мне падаецца важна, вось, каб у тым ліку, і зразумела, што тут могуць вось якраз такі адбывацца не вельмі прыемныя сітуацыі, калі за яго могуць затрымаць, там, не ведаю, даць суткі, але кожная гэтая гісторыя, і мы ўжо ведаем, напрыклад, кожная гэтая гісторыя становіцца рэзананснай. І ці карыстацца нашым прыкладам? Мы знаходзімся, там, колькі у нас, 400 метраў ад плошчы Перамогі. У нас у краме сотні бел-чырвона-белых сцягоў знаходзяцца вось амаль каля самой плошчы Перамогі. Нічога ў гэтым страшнага няма. Вось, калі ласка, нас за гэта ўжо 4 гады мы працуем. За гэта нас не аштрафавалі, не пасадзілі. Ну, а калі там, і, напрыклад, я атрымоўваў суткі, то зусім за іншае, не маючы бел-чырвона-белага сцяга. Ну, як заўсёды, там, лаяўся матам. Я магу сказаць, вось у нас быў цікавы прэцэдэнт. Некалькі месяцаў назад да нас прыйшоў супрацоўнік міліцыі і сказаў, на вас пришла анонімка за тое, што вы распаўсюджваеце нацысцкую і забароненую сімволіку. Прыйшоў супрацоўнік міліцыі і кажа, вось, як бы, анонімка, трэба правесці расследаванне. Склаў тлумачэнне, ўсё мы яму патлумачылі, што у нас ўсё па дакументах, куплена, вось, калі ласка, няма ніякай ні нацысцкай, ні забароненай сімволікі. У выніку праз некалькі тыдняў нам прыйшоў адказ, афіцыйны адказ, што справа па вось гэтаму звароту спыненая за адсутнасцю там злачынства ці падстаў да далейшага пераследу. Вось вам канкрэтны прыклад. Таму трэба не баяцца і масава, як прыклады там з цішоткамі з пагонь, як з прысутнасцю сцяга вось на мерапрыемствы па адкрыццю помніка Каліноўскага, каб мы самі стваралі, паказвалі і яго як мага часцей выходзілі, выносілі на разнастайныя мерапрыемствы. Ад 1 траўня свята працы да 3 ліпеня афіцыйнага дня незалежнасці. Дарэчы, спадарня Ганна, я ведаю, што як у дэпутата у вас ёсць права нейкія свае, ну я не ведаю, як тэзісы, там свае заўвагі, заметкі, там публікацыі рабіць у дзяржаўнай прэсе. Да. Вы можете з гэтай нагоды, ці можа плануеце з гэтай нагоды свайго законапраекта даць артыкул дзе-нибудь там у Звяздзе, у Савецкай Беларусі? Я планую, і нават калі вось было паседжанне працоўнай групы па зменаў у законапраекты па сродкам масавай інфармацыі, мяне нават галоўны рэдактар Звязды запрасіў, каб я прыносіла матэрыял. Вось будзем карыстацца гэтай магчымасцю. Дарэчы, калі рыхтаваліся да святкавання 25 сакавіка, я ведаю, Павел, там да вас прыязджала не адна здымачная група дзяржаўнага тэлебачання, розных каналаў, здымалі. Ну, правда, там нацыянальная сімволіка, наколькі я памятаю, кадр дзіўным чынам не трапляла, тым не менш. Але вот з гэтай нагоды, спадарня Ганна, вот як думаеце, журналісты, наколькі я ведаю, за мінулы год толькі один законапраект быў распрацаваны дэпутатамі, а можа і яго не было. То есть я до таго, што
калі дэпутат распрацаваў законапраект у нашай краіне, гэта ўжо ўжо падзея. Падзея. Павінна БТ тое ж самае да вас прыехаць і зрабіць на паўгадзіны матэрыял пра тое. Міцер, нам вось калі я зараз узгадаю, то я адзін з ініцыятараў змен у выбарчы кодекс, і гэты законапраект, які распрацаваны, гэта таксама ў крымінальны кодекс, а таксама ў закон о... Ну, я кажу не да нейкія там прапановы і дапаўненні, а ўвогуле пра цэлы законапраект. Пра цэлы, да, мы кажам пра цэлы законапраект. Ну, будзем ўсё ж такі лічыць, што і дзяржаўныя СМІ праявяць цікаўнасць да вашай ініцыятывы, што цягам года будзем такія аптымістамі гэты законапраект. Не, вы пессіміст. Мы вось з Паўлам вырашылі, што на наступную сесію, которая будзе адчынена на восеньскую. Да, другого. Дзякуй вялікі. Будзем спадзявацца, што на восеньскай сесіі гэты законапраект уже будзе разглядацца. Ганна Канапацкая, Павел Белавус, Зміцер Лукашук у эфіры сумеснага стрыма Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце нас і за перамогу. Жыве Беларусь. Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы.